Отца и Сына и Духа Святого. Pan z wami. Дорогие дети, милованные братья и сестры, с великой радостью собираемся у нашем костеле, как святковать урочистость святого Юзефа, обранника Найсвятейшей Панны Марии, голова Найсвятейшей семьи, который отрымал от Бога особливую ласку и привилей и задание, как опековаться святой семьей. Праз Его заступництва молимся за наши семьи, особливо за усіх айцов, за мужчин, как яны светом святого Юзефа вели подопечных себе, даденных Паном Богом до збавления, до полноты правды и любови. Сегодня складаем найлепшее віншаванне усім Юзефам, спадарам, и молимся в этой святой мши за сестру Юзефу з нагоды імянінаў, выпрошваючы для яе патрэбныя ласкі, дар Божага благословления, верность пакліканню и таксама руплівасць у служении Богу у своим монашеским житті. Перапросим доброго Бога за наши грехи, как мы могли чистыми сердцами принять дар Божьего Слова и Святой Евхаристии. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я бедный, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Христе, змилуйся над нами.
Усемогутный Боже, Ты отдал Своего Сына Его Наисвятейшую Мати, под верную опеку святого Юзафа. Раз Его заступництва учини, как Твой костел нястомно клопотился, разбавлення свету. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог празусе веки вечные. Читання другої книги Самуэля. У тыя дні пан скіраваў да Натана наступныя словы. «Ідзі і скажы слузе майму Давіду, так кажа пан. Калі ж скончацца твае дні, і ты спачнеш з бацькам сваім, тады я абуджу пасля цябе патомка твайго, які выйдзе з улоння твайго, і ўмацую ягонае валадарства. Ён збудуе дом майму імені, а я умацую трон яго панавання навекі. Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам. І будзе непахісным дом твой, і валадарства твоё навекі перад абліччам маім. І трон твой будзе умацаваны навекі». Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Яго потомство будет трывать вечно. Милосердность Пана буду схвалять вечно, с поколения в поколение буду обвещать верность Твою устнами моими. Бо сказал навеки заснована буде милосердность, на небесах умацуешь верность свою. Я заключил заповедь с выбранным моим, присягнул Давиду слузе моему, навеки умацую потомство Твое, и трон Твой становлю с поколения в поколение. И он будет кликать меня, Ты мой Отец, мой Бог и скала избавления моего. Навеки заховаю для Его мою милосердность, и буде непохисным заповедь мой с ним. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, обязание Аврааму и потомству ягоному, что и он будет спадкоємцем свету, было дадено не законом, але про справедливость веры. А праз веру, каб яно было даром ласки, каб яно было певным для всего потомства. Не только для тех, кто опирается на закон, але и для тех, кто тримається віри Авраама, який єсть айцом усіх нас, як написано: «Я поставив тебе айцом многих народов, перед обличчям Бога, якому ён повірив, як тому,
хто ажыццяўляе мёртвых і кліча да існавання тое, чаго не існуе. Абрагам насуперак надзеі паверыў з надзеяй, што стане айцом многіх народаў, паводле сказанага. Такое будзе патомства тваё. Таму гэта і залічана яму як справядлівасць. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Владар веков. Счастливые, кто живе в доме Твоим, Пане, яны будут прославлять Тебе вечно. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Jakub był baćkam Józefa, mужа Марії, ад якой нарадзіўся Езус, званы Христом. Такім было нараджэнне Езуса Христа. Пасля заручына ў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю жонку тваю, бо зачатая ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Абрагам насуперак надзеі паверыў з надзеяй, што стане айцом многіх народаў. Паводле сказанага, такое будзе твоё патомство. Мілаваныя браты і сёстры, святкуем сёння урачыстасць святога Юзафа. Чалавек, который для нас знаходзіцца ў тені. Так як у нашай капліцы, можа сёння, дзякуючы сёстрам, мае магчымасць так блізка паглядзець на, конечно, фігурку святого Юзафа. Яна стаіць у нашай капліцы над уваходам чи выхадам. Часамі, як мы уваходзім чи выходзім, нават не звяртаем увагі, што ён там ёсць, але ён ёсць. Таксама была ягоная роля ў жыцці святой сям'і. На першае месца ставім Езуса Христа, нашага Збавіцеля, ставім Марыю, яе беззаганнае зачацце, а святы Юзаф дзесьці збоку ў цень. Ён выбраны Богам дзеля таго, каб праз сваю любоў, вернасць і надзею быць для нас прыкладам і ўзорам. Юзаф любіў Марыю, так як кожны мужчына любіць жанчыну. Гэтая любоў была поўная чысціні, поўная добрых людскіх планаў. Хацеў, напэўна, з ёй мець сваіх дзяцей, будаваць свой дом, сваю сям'ю. Усё так звычайна, нармальна. Святы Юзаф атрымаў ад Бога асаблівы дар, што Марыя, з которой ён быў заручаны, яна зачала ад Духа Святога. Гэтая вядомасць неведама як дайшла да вушэй, да сэрца, да розуму святога Юзафа.
не мог по-людску зразумець як. Ён давяраў Марыі, ён не сумняваўся ў яе вернасці, ў яе чысціні, але по-людску не мог зразумець, як гэта можа здарыцца. І таму прынимае такі, а не іншы план, задуму. Хацеў патаемна адпусціць яе. Гэта значыць фармальна прызнацца, што ён з'яўляецца айцом гэтага дзіцяці, але далей з ёй не жыць. Бо калі б ён адрокся ад гэтага дзіцяці, Марыі пагражала б забойства за грэх чужалоства. Гэта тая людская справядлівасць, которая вынікае з вялікай любові да дзяўчыны, жанчыны, якую ён любіў. З іншага боку, ёсць Божы план. Ёсць яшчэ вера, вера, которая можа надаць любові значне шырэйшы і глыбейшы памер. У сне прыходзіць анёл і кажа Юзефе: не бойся прыняць Марыю, тую, которую ты любіш, тую, которую шануеш, не бойся яе прыняць як жонку твою, бо яна ўжо з'яўляецца жонкай тваёй у плане Пана Бога. І паказвае чаму. Таму што зачатае ў ёй ёсць ад Духа Святога. Прымі гэтую вестку з вераю. Святы Юзеф вучыць нас. Прыкладам свайго жыцця вучыць чыстай, прыгожай, справядлівай любові, вернай любові. Не гледзячы на тыя сітуацыі, калі, можа, па-людску не разумеем другога чалавека, розных выпадкаў жыцця, калі часамі па-людску мы робім свае, як мы кажам, разборкі і па-свойму пробуем разабрацца, чаму ты так паступіў, я гэтак, а не інакш. Святы Юзеф паказвае нам, што Бог найбольш ведае сэрцы, і яго трэба слухаць. Калі хочаш умацаваць любоў сваю, пачні слухаць Бога. Бог, который мае свой план. І гэтая вера ў Божы план, яна надасць тваёй любові яшчэ большую прыгажосць, вернасць і яшчэ большае вымярэнне. Давер Богу вядзе да таго, што, абудзіўшыся са сну, Юзеф зрабіў так, як загадаў яму анёл Пана. Прыняў жонку сваю, а разам з жонкаю прыняў Езуса Хрыста. Гэтыя ўзаемаадносіны Юзефа і Марыі, заснованыя на чыстай любові, вядуць да прыняцця Бога у людскія сэрцы. Калі Юзеф адкінуў Марыю, ён адкінуў бы збаўцу, адкінуў бы Езуса Хрыста. Сёння гэтыя словы анёла і гэтае юзафовае звеставанне хочам пачуць і мы. Не бойся прыняць. Словы, которые заклікаюць кожнага з нас, асабліва мужчын, бацькаў, не бойся прыняць. Не бойся прыняць адказнасці, поўнай адказнасці за жыццё жонкі сваёй, дзяўчыны сваёй, дзяцей сваіх. Не бойся прыняць новае жыццё, которое дае табе Пан Бог. Не бойся прыняць. Не бойся прыняць таксама той адказнасці, которая вынікае з таго, што не ўсё разумееш. Можа, па-людску не хапае табе сілы. Бог кажа адно: я буду з табою. Юзеф згадзіўся на гэта. Ён прыняў жонку сваю і панёс усю адказнасць. Адказнасць як добрага апекуна, калі сапраўды ні на хвіліну не адыходзіў ад Марыі, ад Юзефа пасля нараджэння. Ён прынимае на себе адказнасць, каб бараніць жыцця Марыі і Езуса, калі пагражала небяспека. Ён бярэ на себе адказнасць выхавання, па-людску выхаванне Божага Сына як чалавека. Усё гэта тое, аб чым мы разважаем, чаго мы так сапраўды не ведаем з Бібліі, можам сабе толькі дадумвацца, якім прыгожым было гэтае жыццё святой сям'і у Назарэце. Сёння, калі мы ўспамінаем і святкуем урачыстасць святога Юзефа, хочам прасіць і маліць яго, каб ён быў апекуном нашых сем'яў, каб прынцып нашага ўзаемнага будавання сям'і не быў папросту справядлівасцю. Ты мне так, я табе так, каб гэта быў прынцып любові і міласэрнасці, прынцып службы, аддання і даверу Пану Богу. Святы Юзефе, просім цябе,
умацоўвай нашыя сем'і. Сваёй малітвай, сваёй прысутнасцю дай ім адчуць Божую прысутнасць, Божую ласку, Божую апеку і Божы провід. Святы Юзаф з'яўляецца апекуном добрай смерці. Так як кажа традыцыя, не ведаем гэта напэўна, што святы Юзаф паміраў і на руках у Марыі і у Езуса. Нема прыгажэйшай смерці для веруючага чалавека, каб паміраць у прысутнасці Езуса і Марыі. І таму пра гэта таксама трэба памятаць. Асабліва і маліцца, каб нашае жыццё, поўнае любові і веры, прывяло нас да вечнай айчыны. Каб адыходзячы з гэтага свету разам з намі быў Езус і Марыя. Святы Юзэфе, просім Цябе, напоўні нашыя сэрцы надзеі. Няхай наследуючы Цябе у нашым сямейным жыцці, у нашым жыццёвым пакліканні мы верна крочым дарогай збаўлення, выконваем Божую волю і будзем нестомнымі пілігрымамі надзеі. Амен. Адказваючы на Божае Слова, вызнаем нашу святую веру. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первый всеми веками, Бога от Бога, святого светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по огле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. Падтрыманыя моцным заступніцтвам святога Юзафа, абранніка Дзевы Марыі, скіруем да Бога пакорныя просьбы. Молюся за Христовы костел, каб под опекой святого Юзафа ён узрастал у веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молюся за покликанных до Божьей службы, каб яны брали приклад со святого Юзафа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молюся за детей и молодь, каб от святого Юзафа яны вульшилися любови до Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молюся за померлых, каб яны имели удел у вечной хвале разом со святым Юзафом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молюся за нас самих, каб у святым Юзафе мы бачили узор христианского життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молімся за саленізантаў сённяшняга дня, за ўсіх, хто носіць імя Юзафа, за нашага арцыбіскупа, мітрапаліта Юзафа Станіўскага. Молімся за сястру Юзефу, просячы аб патрэбным Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай і дарах Духа Святого. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш найлепшы Ойча, прымі нашыя малітвы і навучы нас аддана служыць Езусу, так як гэта рабіў святы Юзаф. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Спев номер 195.
и сестры, как мою и вашу ахвяру, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме вяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ойче, святый Юзеф Авдана из любовью, служил Твоему Сыну, народженому с Панны Марии. Uczyni, jak my po Jego przykładu, z czystym sercem służyli przy Twoim altary. Raz Chrysta, Pana naszego. Pan z Wami. I z Duchem Twoim U głoru sercy. uznosili do Pana. Podziękuję Panu, Bogu naszemu. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы складалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, адзначаючы ўрачыстасць святога Юзефа. Ты гэтага справядлівага чалавека даў Багародзіцы Панне як яе абранніка, і як вернага і мудрага слугу зрабіў галавою святой сям'і, каб ён атуліў бацькоўскаю апекаю зачатага ад Духа Святога Твайго адзінароднага Сына Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Отвечаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего присягания.
Panie, uspominaючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудоўнае ў воскресенні і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который ёсць у небе, святіся імя Твоё, прийди владарство Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пан Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Божий, який береш на себе
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Слуга добры і верны, увайдзі ў радасць Пана Твайго. Номер 41.
Номер 188.
Молимся. Łaskawy Ojcze, uroczystość świętego Józefa, Ty zabrał семью Twoich wiernych wokół swojego altara i umacował eucharystycznym chlebem. Отуляй нас завсёды Твоей яйцовской опекой и повеличь у нас дары Твоей ласки. Праз Христа Пана нашего. Запрошаем сестру Юзефу сюда, как вышла наперед. Дети приготовили віншування, и теперь сестру Юзефу повіншуем. Колькі пожаданняў самых лепшых у гэты дзень хочацца сказаць, радасці, добра і дабрабыту, шчасця і здароўя пажадаць. Няхай вас Бог аберага ад зла, хваробы і бяды, і радасць шчыра пасылае яшчэ на доўгія гады. Хай шчасцем, мудрасцю, спакоем заўсёды поўніцца ваш дом, за клопат, за любоў, спагоду, прыміце нізкі наш паклон. Юзефа. Наша парафія так само вас віншує з цим святом, з вашими іменинами. Жадаем, как кожный день был наполнен любовью, ласкою, добротой, теплом, супокоем, как на Святейшая Панна Мария и ваш духовный святый Юзеф. Всюду помогали вам всем змагаться с тяжкостями, выпробованиями, всюду берегали вас всем. Дякуємо за те, що ви разом з нами, за вашу службу, за ваші молитви. Дякуємо за вашу любов, за вашу радість, за вашу чудовну прихожу усмішку і молодше покоління. Желаю вам щастя, здоров'я і Божого побіду. Благословить вам у вашем служении. Jeszcze raz veľmi srdečne ďakujem za той wielki uklad, mianowita takiej żonoczej, matczynej ruki i serca u nasze duszpasterstwa, za opieku, katechizację dzieci, młodzi, opieku nad żywym różańcem, żonoczym klubem. I żadajem, jak dobry Bóg swoim błogosławieniem umacniał się te dobre inicjatywy, jak umacniał upoklikań i jak wy swoim życiem, молитвою, swoim przykładem захвочували інших людей спотикатися з Христом, як ви вели до Христа, і як святий Юзеф завсюди вірністю своєю, мужністю опікувався домом вашим, кляштором і берег от усілякого зла. Нехай Пан Бог вам благословить, а ми пам'ятаємо про вас, любим і дякуємо, що ви есть. Довіримо Божої Опеці, Опеці Матері Божої, сестру Юзефу, так само всіх, хто сьогодні святкує своє імені. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша,
Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, а Отец и Сын, и Дух Святый. Amen. Идите у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам оборони, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на звуку душнують по світі. Амин. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганное серце Марії, будь з нашим порятунком, святий Архангеле Михайле, молися за нас, святий Юзефія, молися за нас. Номер 337. Святые